Добрый день, шановне гаспадарства, з вами Наталья Сліж. Вы на канале Астралогія, гісторыя і рок-н-рол, а таксама на тиктоку Астрамах. І сёння невялічкае відэо, гэта будзе прысвечана пра Корфу або Кіркіру. Невялікая выспа, але вельмі мілая, вельмі цудоўная, такая грэчаская. Вельмі цікавае месца, асабліва калі хочацца на кароткі перыяд адведаць, а можна і на доўгі перыяд адведаць. Што тут цікавага і чаму варта прыехаць? У першую чаргу море. Прыгожае, блакітнае, чыстае, вартае. Таму ёсць сэнс прыехаць. Грэчаская ежа. Канешне, для яе ёсць сэнс прыехаць, пакаштаваць фантастычную халву, аліўкі, віно, грэчаскую кухню. Вельмі шмат добрых рэстаранчыкаў рознага ўзроўня. В прынцыпе, можна глядзець па рэкамендацыях, якія выдаюцца на Google Map, а можна і проста, дзе ёсць натхненне, там і сесть і перакусіць. В прынцыпе, увесь цэнтр горада проста насычаны месцамі, дзе можна паесці. У плане таго, куды варта схадзіць, паглядзець што-небудзь цікавае в плане культурніцкіх рэчаў. Музеяў даволі шмат рознага плану, ад старажытнай гісторыі да сучаснасці. Нават ёсць музеі Азіі, мастацка-азіяцкага, таксама ён вельмі цікава знаходзіцца ў будынку 19 стагоддзя. Найбольш месца, якія найбольш наведваюцца, гэта старая крэпасць. Старая крэпасць, яна папулярная ў першую чаргу сваімі вельмі добрымі відамі, дзе бачна увесь горад і з вышыні можна аглядаць. Таму туды вельмі шмат прыязджае людзей, шмат ідзе турыстаў. Але ў плане экспазіцыі, то, канешне, там вельмі мала. Маленькі зальчык па візантыйскаму мастацтву, пасля рэканструіраваная царква візантыйскага стылю і ўсё з такога, што варта глянуць. Больш сама крэпасць, будаўніцтва, самі будынкі крэпасныя. Дзеля гэтага ёсць сэнс пахадзіць, пагуляць і зрабіць такія добрыя фотаздымкі менавіта віду горада. Ёсць невялікі музей візантыйскага мастацтва. Ён знаходзіцца ў царкве, якая захавалася візантыйскага перыяду. Большасць мастацкіх рэчаў якраз датуюцца 15-16, некаторыя даходзяць да 17-18 стагоддзя. Даволі добрая калекцыя менавіта абразоў, і яна невялікая, і там прагляд займае прыкладна паўгадзіны. Яшчэ варты ўвагі гэта археалагічны музей Корфу. Там змешчана большасць экспазіцыя, якая прысвечана Грэцыі старажытнага перыяда, эліністычнага перыяда. Таксама можна паглядзець некаторыя рэшткі старажытных храмаў, якія захаваліся тут на тэрыторыі Корфу. Але, зноў жа, экспазіцыя там таксама невялікая. Таму, па сутнасці, за адзін дзень, нават за палову дня можна прагледзець гэтыя музеі. Акрамя таго, вельмі варта проста пахадзіць, пагуляць па самому гораду і паглядзець розныя цэрквы, якія там захаваліся. І самая вядомая царква — гэта святога Спірыдона, дзе захоўваецца якраз і яго цела, і туды прыязджаюць і паломнікі, і вельмі шмат вернікаў туды прыходзіць. Таму гэта такая рэлігійная, найважнейшая цікавостка і вартая ўвагу. А што зручна? Корфу знаходзіцца побач аэрапорт. І калі, напрыклад, выбіраеце месца, каб спыніцца, то саму Корфу і ненадоўга вельмі мілае месца. Канешне, сама выспа, яна большая, і выбіраюць не толькі менавіта
спыніцца ў раёне Корфу, некаторыя ад'язджаюць і далей. Но тут ужо наколькі каму што падабаецца. Але тым не менш, на маю думку, гэта адзін з такіх грэчаскіх мясцін, куды прыемна з'ездзіць як на выходныя, так і проста выбраць сабе на нейкі больш доўгі перыяд для адпачынку. Дзякую за ўвагу. Вы былі на канале Астралогія, гісторыя, рок-н-рол.